Вітаю вас, поважаные сябры, у программе «Диаблог про мову». Меня зовут Елена Троценко, и я запрошаю вас до гутарки про родное слово. У ей каждый может брать удел, достаточно только звернуть увагу на адрес нашего блога у интернете и покинуть там свои записи, або подчас передачи дослать смс-поведомление с питанием, якое вас зацікавило. Наші гості – це люди, які люблять мову, які розмовляють по-білоруську, які шмат роблять для поширення функціонування білоруської мови, як у нас у Білорусі, так і во всім світі. І сьогодні мій суразмовця – керівник фолк-гурта «Літвіни» Владимир Берберов. Вітаю вас, Владимир. Я вас вітаю взаємно. Владимир, давайте падрыхтуємо глядачоў да гутаркі і прапануем ім відэафрагмент выступлення фолк-гурта «Літвіны». Ну, калі ласка. Я бачу, что побач с удельниками гурта сидит Андрей Макаревич. Ему так само цікаво было доведаться, что же это за гурт такі, «Літвіны». Расскажите про ну, творчество гурта. Штука в том, что Макаревич в даденном выпадку чаму сидит. Это была ягоная авторская программа Макарена. Вот там. И вас запросили туда. Так. Это был, які, здається, калі не помыляюся, 2002 год. Видите, 12 годов прошло. З того часу. Давайте зараз не про Макаревича, а про гурт «Літвіны». Калі з'явілася ідея стварення такого гурта? Колькі яму годов? Колькі удзельнікаў? Ой, годов страшно подумать. Не пужайте. Ну, серьезно. Калі стваралися мы думали, что мы происнуем годов 10. Вот так мы думали. Так. Мы не думали никто. А прошло вот, уже? Так. А прошло, отрымливается, уже 23. Чем адметны коллектив «Літвіны»? Чем адметны? Ну, у принципе, як і всякі інші, своїм стилем, розумієте? Ми якби беремо матеріал один, так? Ми беремо аутентику як першу основу. Тільки далі, усе рівно, якби ми не імкнулися до її наблизитися, усе рівно падыходы розняться, бо кожен по-своєму гэта ўспрымае, гэта одно, а по-другое, ну, у кожного, ну, як бы, свядома чи несвядома, ёсць і некі элемент свой аўтарскі. Ад гэтага нікуды не падзенешся. Вось, ну, стыль наш конкретно, ну, «Літвіны» гэта перш-наперш, калі зауважылі, мы на першы план высоўваем такі лірычны, які таксама ёсць у аўтэнтыцы. Просто яго можна затушаваць, а можна падкрэсліць. Зразумела. Ёсць у нас яшчэ адно відэапытанне. Саша Жарко запісаў яго на камеру телефона, і мы зараз убачым гэтае пытанне, паслухаем. Владимир Христович, вы граеце на інструменце, очень похожым на валынку. Какое отношение эти дудочки имеют к белорусской культуре? Вот такое питание. Ну, на самом деле, самое непосредное дочинение. Бо... Эти дудочки, так назвал его. Ну, гэта інструмент, Андрей. Хай як хоча, так і заве. Просто штука ў тым, што дуда гэта і ёсць адзін з варыянтаў валынкі, а валынак вельмі шмат.
гэта некалі быў вельмі вельмі распаўсюджаны інструмент. Проста зараз ягоны распаўсюд больш абмежаваны. Шмат хто думае толькі ў Шатландыі, што абсалютная непраўда. Проста, ну, значыць, людзі не ўсё ведаюць. Насамрэч, дуды, будзем так казаць, што па-беларуску валынка дуда. Дуды ёсць апроч Шатландыі у Англіі, у Ірландыі вельмі распаўсюджаныя, у Брэтоні гэта паўночная традыцыя дуд. Паўднёвая традыцыя, да якой і беларуская належыць, яна таксама, яна існуе, гэта Польша, Венгрыя, Славакія, Сербія, Македонія, Баўгарыя. Словам, насамрэч, дуды ёсць. Проста традыцыя, калі, напрыклад, узяць на Балканах, так, там яна не перарывалася ніколі. І таму, калі узяць запісы, як там іграюць добрыя дудары, ну, параўнанні так з імі, мы яшчэ нейкія недадудары. Што значыць, ніколі не перарывалася традыцыя. Першакласнікі яшчэ, так? Так. У нас і ў мадьяраў перарывалася. Владимир, а дзе вучаць граць на дудзе? Ну, штука ў тым, што калі мы толькі пачыналі, гэта было больш 20 гадоў таму, нідзе яшчэ не вучылі. Я быў не першым дударом у Беларусі, але адным з першых. Вось у першую пяцёрку ўваходзіў. І тады кожны вучыўся сам ад сябе, прычым гэта было складана яшчэ і вось чаму. Калі зараз ўжо даступныя запісы даўнейшых беларускіх дудароў. Можна назіраць за рухамі дудара, можна слухаць гэтую музыку. Так, то тады гэта ўсё было ў закрытых фондах, разумееце, гэта, да гэтай інфармацыі проста не дапускалі. І трэба было ўсё неяк чыста эмпірычна даходзіць. Зараз, калі ўжо слухаем арыгінальныя запісы, ну, мы так ацэньваем, што мы чыста эмпірычна слушна зразумелі, а што не, разумееце? Ну, а зараз вучаць у універсітэце культуры. Ёсць навучанне на дудзе, праўда. Тут ёсць супярэчнасць. Там вучаць як бы культ асвет работнікаў, лічыцца, не музыкантаў. Што гэтыя людзі працаваць музыкантамі не будуць, а будуць там узначальваць дамы культуры ці нейкія там аддзелы, словам, будуць чыноўнікамі ад культуры. Гэта, вось гэта мне абсалютна незразумела. Так што музыкантаў павінна рыхтаваць толькі акадэмія музыкі. Так акадэмія музыкі не па ўсіх жа спецыяльнасцях рыхтуе. Владзімір, давайце звернемся да пытанняў, якія пакідаюць нашых глядачоў у блогу. Цікавую думку пра вас выказаў наш глядач Алег Т. Вы увасабляеце вобраз беларуса, тутэйшага. Ці згодны вы з гэтым? Якія словы адлюстроўваюць нацыянальны характар? Вось такое пытанне. Ведаеце, нацыянальны характар вызначыць. Гэта складана. Можна казаць так, беларус, ён памяркоўны. Гэта калі яго параўноўваць з расейцам, з украінцам, з палякам. Так. Але калі параўноўваць з літувісам ці латышом, ну, скажам так, гэтая якасць не будзе беларуса вылучаць. Тут ужо памяркоўны. Тыя таксама памяркоўныя. Яны яшчэ больш памяркоўныя, так? Так, вось, так што тут цяжка, разумееце, беларус гэта, ну, такі крышачку, гэта славянін, але крышачку з такім прыбалтыйскім характарам. Зразумела. Скажыце, Владзімір, а якія эпітэты вы падбіраце да слова «мова»? Беларуская мова, яна якая? Беларуская мова, ведаеце што, яна прыгожая,
Просто калі я размаўляю по-беларуску, вы гэтага не чуеце ў належнай ступені, бо я не аўтэнтычны носьбіт. Я ўсё ж такі той, хто беларускую мову вывучаў. А вось у каго яна, разумееце, вось перадалася ад бацькоў, ад дзядоў, ад прадзедаў, яна так прыгожа, так пявуча гучыць. Разумееце, нават такія штукі. Я скажу тое, што я вам скажу, так, а я не ўсё магу казаць, што вось нават напісанне, яно ж не ўсё адлюстроўвае. Калі мы кажам кот, так, мы кажам па-расейску насамрэч. А як па-беларуску? Па-беларуску кот. З большым націскам. Не, кот, разумееце, дыфтангоід гучыць, які пісьмовая мова ніяк не адлюстроўвае. І таких, разумееце, таких прыкладаў вельмі шмат. Інтанацыя ў аўтэнтычных носьбітаў іншая. Яны нашмат прыгажэй размаўляюць. Так што, калі казаць пра адраджэнне мовы, то ой, конь не валяўся. Уладзімір, давайце звернемся да тых пытанняў, якія пакінулі ў нашым блогу гледачы. Аксана Дзімідовіч пытаецца ў вас. Скажыце, пра што спявае беларуская душа? І якія спадзяванні, перажыванні, падзеі адлюстроўвае фальклорная музыка і песні? Ці шмат трасянкі ў народных песнях? Ну, спявае беларуская душа пра тое, пра што ўсякае іншае, разумееце? Пра жыццё, пра каханне. Ну, словам, пра ўсё. Ну, тут, разумееце, усе людзі па вялікім рахунку, мы ж усе гомо сапіенсы. Уладзімір, пра што спявае ваша душа? Вы можаце нават спець зараз. Ну, куплет спяю, так? Калі ласка. Каля рэчкі, каля броду, каля рэчкі, каля броду п'юць галубкі сіню воду, п'юць галубкі сіню воду. Душа сапраўднага беларуса Уладзіміра Берберава. Дзякуй вялікі. Ну, давайте працягнем размову пра розныя песні, пра розныя сэнсы ў гэтых песнях, калі ласка. Ну, разумееце, калі мы бярэм лірычныя песні, тое, што я спеў, мне страшна пашчасціла ў свой час яе запісаць, ведаеце чаму? Бо па ўсіх прыкметах вельмі старадаўняя мелодыя, і пры гэтым песня пра каханне. Разумееце, песні пра каханне не так лёгка захоўваюцца, як абрадавыя песні. Чаму? А ведаеце чаму? Яны як бы зношваюцца. Вось разумееце, кожная песня, яна развіваецца. Разумееце, чаму фальклор – гэта калектыўная творчасць? Таму што гэта не адзін канкрэтны аўтар. Хтосьці першы гэта стаў складаць. Але гэта ж вусная была традыцыя пераемнасці. Тэкст не фіксаваўся і мелодыя не фіксавалася. Таму пры перайманні штосьці змянялася. Уносіліся новыя элементы. Так, пераймалі у тым ліку і таленавітыя людзі, якія нейкія паляпшэнні, дапаўненні уносілі. І разумееце, праз стагоддзе гэтая песня як бы выспявала. Ад нейкай такой песні аматарскага ўзроўню яна пераўтваралася ў шэдэвр або знікала, сыходзіла ў нябыт. Дык вось у лірыкі пазаабрадавай, бо гэты перыяд увесь карацейшы, разумееце, яна як бы хутчэй развіваецца. І хутчэй знікае. Але і хутчэй знікае. Ну, я думаю, хутчэй што трансфармуецца, разумееце. Вось людзі мысляць, як мысляць дудары, вось у чыста музычным плане. Пасля мяняецца перыяд гісторыі, яны пачынаюць мысліць не як дудары, а як гарманісты. І яны яе ўжо пачынаюць пераінтаноўваць, разумееце? І вось такі, разумееце, першапачатковы такі дударскі напеў, што вось
дзесьці захаваўся. Это было, дарэчы, на Гарадзеншчыне, в Лідскім раёне. Я адразу зацаніў, што это мне вельмі пашчасціла. Разумееце, што тое, што хутка сціраецца, мне прыйшло ў нестёртым варыянце. Уладзімір, а наконт трасянкі ў народных песнях мы яшчэ не паговарылі. А вось наконт трасянкі. Ведаеце што, калі браць творы вельмі позняга перыяду, вось там ужо, дзе пра другую сусветную вайну пяецца, там, як правіла, суцэльная ідзе трасянка, гэта трасянкамоўныя песні, і вось тое, што я ўжо казаў, яны, як правіла, недаспелыя, недаспелыя проста таму, што мала часу прайшло, і, на жаль, у іх няма шансаў у народным асяроддзі аўтэнтычным даспець проста таму, што знікае на вачах традыцыя вуснай творчасці, спантаннай вуснай творчасці. Разумееце, калі мы пісьмова фіксуем ці запісваем на нейкі апарат, мы кансервуем гэты стан, мы спыняем працэс развіцця гэтым. Надзённае пытанне пра канкурэнцыю пакінуў глядач Міхаіл Мартынаў у нашым блогу. Я зачытаю. Уладзімір, ці існуе зараз канкурэнцыя з рускамоўнымі групамі? Як гэта было калісьці? Можа, па гэтай прычыне ў вас так мала канцэртаў? Ну, штука ў тым, што, паўтаруся, канкурэнцыі так па сутнасці ў плане мастацкім няма, бо расійскія групы, яны беларускі фольк, расейскамоўныя, у прынцыпе, не выконваюць, праўда? Яны выконваюць расейскі, калі фольк, і то, па маіх назіраннях, вось, у Беларусі, гэта такі, ведаеце, другасны, калі не казаць нейкі трэцясны, пятасны фольк, разумееце, што значыць, калі няма каранёў на гэтай зямлі, у гэтай традыцыі, то яна і ідзе, яна ідзе як запазычаная, ад пачатку запазычаная. Там, у прынцыпе, тых, хто выконвае ў нас, беларускія групы, якія выконваюць расійскі фольк, я іх проста не ведаю вось чаму. Я з першых тактаў разумею, што это несур'ёзна. Разумееце, это несур'ёзна. Гэта на ўзроўні ўзялі балалайку, гармонік і нешта збацалі. Разумееце, тады як Расія дужа вялікая, і там і расійская традыцыя, гэта штосьці неабдымнае. Гэта, разумееце, каб яе вывучыць, гэта паўжыцця пойдзе. Вось у гэтым сэнсе беларусам пашанцавала, так? Ну, ведаеце, насамрэч кожная нацыя, яна вялікая і грандыёзная ў сваім маштабе. Літува нават у параўнанні з Беларусіяй, якая маленькая, а там 4 паўнавартасныя этнаграфічныя рэгіёны. Разумееце? 4. І гэта пры тым, так, яны маленькія, і колькасць людзей у іх маленькая, але тым не менш, гэта яркія традыцыі, выразныя. А ў нас колькі выразных традыцый, яркіх? Ну, скажам так, ну, па-першае, калі браць заходнія палесе, мая думка нават такая, разумееце, гэта нават іншая мова. Там шмат адрозніваецца, я нават часам кажу. Мы, браты славяне, гэта беларусы, украінцы і палякі, так узялі і па-братэрску раздзялілі паміж сабой, па-братэрску яшчэ адзін братні народ. Ну так. Ну гэта ўжо, разумееце, это віна не нас, это віна палітыкаў. Мы на гэта можам толькі вельмі ўскосна паўплываць. Ну а тое, што безумоўна, нармальная Беларусь, прынамсі, дзе нармальная беларуская мова гучыць, такая звыклая, без моцных адрозненняў, то, скажам, можна казаць, што Гарадзеншчына – гэта свой свет, Гомельшчына – гэта свой свет,
разумееце, і што я больш люблю тое і другое, ды і тое і другое, яно рознае, але яно такое яркае, такое выразнае, такое прыгожае, кожнае па-сваему. Поўнач узяць, мне не хочацца казаць віцебшчына, разумееце, бо хутчэй трэба было б казаць полачына насамрэч. Вось разумееце, гэта сваё, і дарэчы, і пачынаецца яна не там, дзе вобласць пачынаецца, разумееце, этнічныя межы яны з адміністрацыйнымі насамрэч не супадаюць. Міншчына самая вытаптаная насамрэч, ну як бы цывілізацыя, якая вытоптвае традыцыю найбольш. Якое вы слова падабралі, вытаптаная. Так. І тым не менш. Ужо 5 налічылі. І тым не менш, разумееце, тым не менш і на Міншчыне ўдавалася запісаць вельмі старажытныя шэдэўры. Нават недалёка ад сталіцы. Ну, і Магілёўшчына гэта свой свет, вельмі своеасаблівы, вельмі такая своеасаблівая зямля, у якую немагчыма не закахацца. І свая традыцыя. Пытанне духоўнага кшталту пакінуў для вас у блогу чалавек, які назваў сябе псіхолаг. Давайце слухаць. Ці знайшлі рэлігійныя вераванні беларусаў адлюстраванне ў народнай творчасці? Калі так, то якія вераванні? Ну, разумееце, тут адбылося напластаванне. Пры тым, што, разумееце, як сябе вызнаюць аўтэнтычныя носьбіты. І зараз вызнаюць, і калі я пачынаў запісваць у 80-е гады, вызнавалі адназначна як хрысціянскія вернікі. Так. У прынцыпе, хто сябе не лічыў хрысціянінам, ад таго нічога і немагчыма было ўжо запісаць вартага ўвагі, разумееце? Але пры гэтым, разумееце, это хрысціянства з вельмі, на вельмі моцным такім дахрысціянскім язычніцкім субстраце. Разумееце, яно увабрала ў сябе элементы культуры дахрысціянскай і вельмі моцна. Але калі, напрыклад, казаў бы я носьбіту аўтэнтычнаму, напрыклад, што валачобніцтва гэта язычніцкі абрад, ён бы зніякавеў абсалютна. Разумееце, якое язычніцтва? Это ж на вялік дзень, гэта мы святкуем уваскрасенне Хрыстова. Так, абсалютна дакладна. Інша рэч, што беларускае хрысціянства яго святкуе з такімі выразнымі дахрысціянскімі элементамі. Ну, напэўна, гэта добра. Гэта толькі ўзбагачае традыцыю. Гэта проста, я лічу, што гэта вельмі добра вось чаму, што нашыя далёкія продкі, яны не адмовіліся ад традыцыі, прымаючы хрысціянства, а яны яе перанеслі ў хрысціянскую веру, разумееце? Такім чынам не адбылося раскультурвання этнаса. Пачыналі не з нуля, так, не з чыстай паперы, а ўсё назапасілі. Уладзімир, яшчэ адна цытата з блогу, глядачка Марына, аўтар яе. Чаму фальклорныя гурты лічаць народнымі і аўтэнтычнымі толькі песні сівой даўніны? А песні сучасных паэтаў ці могуць увайсці ў скарбніцу народнага фолку? І якая песня можа лічыцца народнай, тая, аўтар якой невядомы? Ну, разумееце, у чым штука? Калі мы возьмем, напрыклад, у шырокім сэнсе, што такое фальклор, вось на шырокім сэнсе звычайна амерыканскія фальклорысты настойваюць, так, колькі існуюць, што, ў прынцыпе, калі збіраюцца хлопцы, бяруць гітары і складаюць нейкія песні ў сябе на кухні, што гэта таксама фальклор. Ну, гэта ў шырокім сэнсе, бо у сэнсе вузейшым такім, калі разглядаць фальклор як найважнейшую частку традыцыі, то там, дзе скончваецца традыцыя, ўжо скончваецца і фальклор, разумееце?
Вось, я все ж таки притримлююся такого пункту гледжання. Владимир, я дякую вам. Я жадаю, каб усе ваші задуми ажыццявіліся. Творчых поспехаў. Дзякуй, дзякуй. Усім гледачам хачу нагадаць, што ў гасцях у мяне быў Уладзімір Бербераў, кіраўнік фолк-гурта «Літвіны». Паважаныя гледачы, я дзякую вам за увагу да перадачы, за тое, што вы пакідаеце свае запісы ў нашым блогу і дасылаеце смс-паведамленні з пытаннямі, якія вас цікавяць. Я жадаю вам здароўя, шчасця, поспехаў і актыўнай жыццёвай пазіцыі. До сустрэчы!